Дорогие браты и сестры, можно сказать, что бачым сегодня з вами у Евангелия такі контраст. Вось менавіта зла і добра, якое мы сустракаемся з ім у сваім жыцці таксама. І гэтую прыпавесць Христос кажа не надарма, таксама нагадваючы нам. Вось ён кажа, што сапраўды валадарства Божие падобнае да чалавека, які пасеяў добрае насенне. А прыходзіць злы і таксама сее каласоўнік. І вось гэтае, можна сказаць, добрае насенне расце разам з каласоўнікам, з тым, што з'яўляецца сарняком. І вось некалькі рэчаў, якімі бы хацеў разам з вами падзяліцца на тэму гэтага. Першае, вось гэтая прыпавесць, яна таксама нагадвае пра нашае жыццё, што мы жывём, узрастаем, і сапраўды шмат у нашым жыцці і пшаніцы, добрага насення, але побач таксама расце і каласоўнік. І мы з гэтым сустракаемся вельмі часта. Гэта, я думаю, што ў нашых асяроддзях, у працы, у школах, нават у касцёле ёсць. Што вось сапраўды ёсць, і можна так нават параўнаць, сказаць, і добрыя людзі, з якія нам добра чыняць, якія сапраўды з'яўляюцца такімі справядлівымі, нават пробуюць, можуць нават не веруюць у Бога, але пробуюць вось жыць паводле справядлівасці, паводле дабрыні. А ёсць таксама часамі тыя, хто вось менавіта, як бы мы сказалі, з'яўляюцца такім каласоўнікам. І, я думаю, нармальнай рэакцыяй заўсёды кожнага чалавека, чаму так? А яшчэ, напрыклад, калі яны жывуць, як жывуць, не паступаюць справядліва, і ім добра паводзіцца. Чаму так? Магчыма, вось параўнаць, калі можна так сказаць, што чаму моя пшаніца такая, а вось менавіта гэты каласоўнік так высока расце. І гэтае пытанне, яно нараджаецца. Чаму так? Чаму гэтае зло павінна быць? Чаму гэты каласоўнік павінен быць? Чаго яго нельзя вырваць? Было б прыгожа жыць, калі бы быў сама пшаніца. Адно дабро, адна любоў і нічога болей. Сапраўды было б радасна, добра і прыемна. Але чамусьці ёсць вось гэты каласоўнік. І ведаеце, я калі сабе задаваў такое пытанне, чаму так ёсць, то насунулася мне такая думка. Вось менавіта фрагмент Евангелія, дзе Христос кажа, што валадарства Божие у вас ёсць, унутры вас, яно трывае. І калі так паглядзець на гэта, то таксама можна убачыць, што калі валадарство Божие ува мне, то оказывается і ува мне ёсць і добрае насенне, пшаніца, і каласоўнік. Як бы гэта не было часамі для мяне смутна. Аказваецца, што і я часамі з'яўляюся вось тым, хто сее гэты каласоўнік. Што я таксама магу з'яўляцца тым, хто можа сеяць зло. Незалежна ад таго, у якіх маштабах. Але што аказваецца, што і ў мяне не ўсё так дасканала. І вось калі сапраўды такой мерай мераць, то аказваецца, то і я магу атрымаць за гэта. Што і я магу быць тады вырваны, выпалаты. Што калі сапраўды паглядзець вось менавіта ў глыбіню нашага сэрца, то і там расцець і пшаніца, і каласоўнік. І вось менавіта гэта і нагадвае нам вось пра тое, каб сапраўды дбаць пра сваё жніво, нават дбаць пра сваю зямлю. І сапраўды вось каб пшаніцы было як мага больш у маім жыцці, і таксама каб я вось мог сеяць гэтае дабро вакол мяне, каб гэтага было болей. Бо сапраўды, як кажа таксама Біблія, сэрца здрадлівае больш за ўсё. І вельмі часта я такім з'яўляюся здрадлівым.
што магу прыгожа прыйсці ў касцёл, магу таксама там камусьці штосьці усміхнуцца. Але не пройдзеце хвіліны, таксама і выйдзе з маіх вуснаў зло, з маіх думак, з майго ўчынка. І гэта расце побач. І сапраўды, вось, сённяшняя захвота для нас, гэтая праўда, што сапраўды мы ўзрастаем таксама сярод зла. Ад гэтага нікуды не дзенешся. Але вось пытанне да нас, да мяне, да вас таксама звязанае з тым, што я хачу сеяць болей. Што я хачу, каб больш расло ў маім жыцці, і што я хачу таксама сеяць навокал. Бо ад гэтага нікуды не дзенешся. І гэтае пытанне, яно сапраўды вельмі важнае. Бо, як кажуць Біблія, кажуць сённяшняе Евангелие, настане жніво. Жніво настане, ад яго нікуды не дзенешся. І сапраўды, вось, прыйдзе час, калі сапраўды гаспадар жніва скажа, што збярыце спачатку каласоўнік і спаліце ў агні, а пазней пшаніцу і збярыце ў гумно маё. І таму вось гэта такі вельмі важны момант, каб на гэта звярнуць увагу, што я хачу сеяць у гэтым жыцці. Бо як бы дзіўна не гучала, але я таксама з'яўляюся тым, хто сее. І вось пытанне, што я магу сеяць сярод вакол сябе. Пшаніцу, добрае зерне ці каласоўнік. І гэта сапраўды у нашым асяроддзі часамі вельмі лёгка сеяць таксама і каласоўнік. Альбо нават з іншага боку, як стаць супраць гэтага, каб не сеяць каласоўнік. Часамі ў працы усе так робяць, так і я так зраблю. Вось гэта такія аргументы таксама, якія нараджаюцца. І таму вось менавіта на сённяшні дзень, сённяшняе Евангелие мы чуем гэтую прыпавесць Хрыста. І я думаю, што яна як ніколі актуальная ў нашым жыцці. Што як свет існеў у часе Хрыста, перад Хрыстом, так і цяпер. Што сапраўды мы ўзрастаем сярод зла. І пытанне, якое мы заўсёды маем перад сабой, што я выбіраю? Што я сею у сваім сэрцы, у сваім жыцці, пра што я дбаю? Сапраўды ці рабіць, магчыма, малыя ўчынкі дабра, любові, ці вось менавіта таксама сеяць каласоўнік. І гэтае пытанне, якое мы задаём сабе штодзённа і будзем задаваць. І ад гэтага мы нікуды не дзенемся. Таксама такая у нейкім сэнсе натура чалавека, скажоная грахом смяротным, скажоная грахом першародным. І таму вельмі важнае пытанне для нас. Што я хачу сеяць? Дабро ці зло? І другі таксама момант, які вельмі важны для нас. Не ведаю, як так ёсць, але сапраўды гэта таксама такое. Як толькі я перажыву нейкія рэкалекцыі, як толькі я перажыву споведь, перажыву нейкія добрыя моманты ў сваім жыцці духоўным, вельмі часта адразу наступае момант цяжкі, выпрабавання. Я сустракаюся з нейкім злом, я сустракаюся з нейкімі вялікімі спакусамі. Вельмі часта я сустракаюся з тым, што вельмі цяжка мне даецца, каб гэта вытрываць у гэтым, асабліва самому. І гэта таксама такі момант, вось менавіта пра гэтую прыпавесць, што злы таксама не спіць, ён побач. І што калі я сапраўды пасеяў у сваё сэрца, Бог пасеяў праз споведь, праз рэкалекцыі, праз нейкія малітвы, учынкі міласэрнасці, сустрэчы вельмі важныя. Бог пасеяў пшаніцу, добрае зерне, то вельмі часта таксама будзь гатовы да таго, што прыйдзе злы, будзе сеяць каласоўнік. І таксама гэта такі вельмі часта момант цяжкі, каб паставіць, так скажем,
быць супраць гэтага, каб не паддацца. Вось сёння такі, можна сказаць, кантраст мы бачым у прыпавесці пра валадарства нябеснае. Таму няхай сённяшняе слово сапраўды пасее ў нас добрае насенне, каб мы заўсёды пра гэта памяталі. Памяталі вось менавіта пра тое, што мы ўзрастаем сярод каласоўніка. І часамі і ў маім сэрцы расце каласоўнік. Але вось пытанне, ці хачу я сеяць таксама добрае насенне, ці хачу я сеяць гэта вакол сябе і ў сваім сэрцы, каб за гэта хоць трошкі змагацца. Амэн.